Прывітаннечка, гэта крынж тыдня. Праграма на Еўрарадыё, дзе мы смяемся з нахабнай махровай прапаганды. Асноўная ўвага Беларусі, але не забываемся і пра расійскіх прапагандыстаў, і пра іншую крынжаціну. Зараз самі ўсё пабачыце і пачуеце. Брэсцкая вобласць святкуе 85-годдзе, але атмасфера там зусім не святочная, хутчэй наадварот. Я б гэтымі днямі трымаўся падалей ад Брэсцкай вобласці. Ці патрэбная патрыярху рускай праваслаўнай царквы яхта? Святар з Новасібірска Александр Сахненко лічыць, што так, абавязкова. Але ёсць нюанс. Аказваецца, Боженька даў яхту не асабіста патрыярху Кірылу, а на ўсіх. Поэтому каждый раз, когда люди там начинают кричать про яхту патриарха и возмущаться, почему он на ней катается, я говорю, отстаньте от моей яхты. Это и моя яхта тоже. И яхта митрополита Никодима. И яхта батюшки Василия из села. Ну, во-первых, нужно доказать, есть ли она, и точно ли она патриаршая. А даже если она патриаршая, я не вижу ничего плохого в том, чтобы мой святейший патриарх пару раз в месяц в хорошие дни катался на яхте и отдыхал свежим воздухом. Мяркуйце самі, як жа патрыярху жыць без свежага марскога паветра? Ну а дзе яхта, там і іншыя прадметы раскошы. У священника может быть служебная машина, служебный кабинет, там, служебный какой-то там ноутбук. Ну і службовая яхта атрымліваецца. Расійскія прапагандысты агучылі відэа з заклікам ісці на спецыяльную вайсковую аперацыю голасам Сергея Бодрова. Гэта актор і рэжысёр, які зняўся ў фільмах «Брат» і «Брат 2», а пасля трагічна загінуў 22 гады таму. Здесь наша земля. Здесь наши люди. Мы здесь все свои. Потому что сила в правде. І фраза пра сілу ў праўдзе з «Брата 2» таксама тут, каб ужо ніякіх сумневаў не засталося. Толькі вось справа ў тым, што Бодроў ненавідзеў вайну, і фільмы яго антываенныя. Але прапаганда ўсё перакручвае на свой лад і нават нябожчыкаў прымушае служыць сваім агідным мэтам. Беларускі спявак Герман Тітоў усё ніяк не можа намацаць дно. Ён настолькі хоча выслужыцца, што недаўна запісаў песню з назвай «Два прэзідэнта». Время выбрало их, смелых и волевых. Ну і далей па тэксце. А што? Вольга Нефёдова, якая расплакалася пры Лукашэнку ў Купалаўскім тэатры, цяпер гэтым тэатрам і кіруе. Актор Руслан Чарнецкі, які ў 2020-м прысягаў Лукашэнку ў любові, нядаўна прызначаны міністрам культуры. Можа, і Тітову з барскага пляча нешта абломіцца. Just business, як кажуць, nothing personal. Гэта быў крынж тыдня на Еўрарадыё. Праз пару дзён будзем разбірацца з наступнай порцыяй хлусні і прапаганды. А пакуль усім міру, разборлівасці і добрых, праўдзівых навінаў.